Ну а вось як змяняўся курс долара з 2020 году. Давайте зірнем на графік. На ім мы бачым некалькі рэзкіх павышэнняў курсу. На пачатку 20 долар вырас у сувязі з пачаткам пандэміі каронавірусу. Наступны раз амерыканская валюта рэзка падаражэла ў жніўні таго ж года. У Беларусі былі груба сфальсіфікаваныя выбары і пачаліся паслявыбарчыя пратэсты ды масавыя рэпрэсіі. Яшчэ большым пікам адзначыўся пачатак 22 года, паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну. Тады курс долара сягнуў 3 рублёў 31 копейкі. Эканаміст і фінансіст Віталь Алейнік з намі ўжо на сувязі. Вітаю вас. Добрый вечер, спадар Віталь. Дзякуй за запрашэнне. Вам дзякуй, спадар Віталь. Цягам верасня долар у Беларусі падаражэў больш чым на 2%. Ці гэта прыкмета будучай і немінуючай дэвальвацыі? І на ваш погляд, ці рана все ж таки яшчэ біць у калакалы, у званы і бегчы ў абменнікі? Сапраўды, тэма, я б сказаў, нават адвеснай дэвальвацыі нацыянальнай валюты, якая ўжо ідзе, якая дзень за днём, я б сказаў, нават працягвае прабіваць дно за дном, апошнімі тыднямі сталася вось адной з такіх вось галоўных, бадай, у кожнай беларускай сям'і. Але ведаеце, у адрозненні ад той же, напрыклад, Расійскай Федэрацыі, дзе ўзровень фінансавай адукаванасці не вельмі высокі, так скажем, у Беларусі ўсё ж таки вялікая частка насельніцтва глядзіць на гэтыя працэсы з валютай нават з такім спартовым інтарэсам. Ведаеце, нягледзячы на тое, я б нават сказаў, не нягледзячы, а дзякуючы таму, што з 91 года нашыя людзі сталі сведкамі таго, што на сённяшні дзень беларускі рубель, нацыянальная валюта дэвальвавалася да ўзроўня 333 мільёнаў рублёў з улікам усіх дэнамінацый. Напэўна, ужо у кожнай сям'і немаўля, толькі нарадзіўшыся, першым словам усведамляе, разумее не мама ці тата, а такі складаны фінансавы тэрмін, як хеджыраванне. І ведаеце, вось такое немаўля, сталеючы патроху, бачачы, як бацькі адкладаюць 10, 15, 20% ад свайго заробку дзесьці ці пад ложкам, ці дзесьці ў слоіку, таксама карыстаюцца гэтым досведам, калі узрастаюць, таксама адкладаюць пэўную частку свайго заробку, каб захаваць яго кошт, трошкі пад бягучую рэчаіснасць. І ведаеце, давайте, можа, паспрабуем зразумець, што ж усё ж таки адбываецца, і адказаць на такія вось адвечныя пытанні, хто вінаваты і што рабіць. Сапраўды, як было слушна адзначана ў каментары перад нашай размовай, адбываецца ўжо дэвальвацыя нацыянальнай валюты. На сённяшні дзень даляр год да года дэвальваваўся амаль на, рубель да даляра дэвальваваўся амаль на 35%, да еўра 44%, да таго ж кітайскага юаню за дзесятку амаль на 30%. І здавалася, чаму б, напрыклад, не прыслухацца да колішніх развагаў таго ж прэзідэнта Расійскай Федэрацыі, якого ўсё часцей зараз, канешне, называюць ваенным злачынцам, але дазвольце працытую яго развагі для разумення. Упала стоимость рубля, он немножко обесценился на 30%. Но вот смотрите, раньше мы продавали товар, который стоил $1 по 32 рубля, а теперь за тот же товар за $1 мы получаем 45 рублей. Доходы бюджета увеличились, а не уменьшились. Глядзячы сённяшняга дня, можна, канешне, адзначыць, што, напэўна, той же товар у Расійскай Федэрацыі ўжо каштуе 100 рублёў за $1. Але утрымліваць дэфіцыт бюджэту ў межах хоць бы нейкай там прыстойнасці ледзь атрымліваецца. Ну, это гаворыць толькі пра тое, што гэты рост можа паўплываць акурат такі на разгон інфляцыі ў Беларусі. Абсалютна. Ведаеце, насамрэч, калі мы трошка так тэарэтычна дакранемся да этой тэмы, дэвальвацыя — это нармальны інструмент, які шырока распаўсюджаны ў фінансах. Калі мы, напрыклад, возьмем той же Кітай, ён паспяхова карыстаўся з гэтымі дэвальвацыйнымі інструментамі. Але варта зразумець, што Кітай свядома ажыццяўляў гэтую дэвальвацыю, базуючыся на трывалым эканамічным падмурку сваёй прамысловасці і адноснай геапалітычнай стабільнасці вакол сваёй краіны.
тое, што адбываецца ў Расіі і ў Беларусі, нават у ангельскай тэрміналогіі называецца не devaluation, як гэта распаўсюджана, а currency depreciation, што все ж перакладаецца на беларуску-расійскую мову так же, як дэвальвацыя. Гэта фактычнае раз'яданне вартасці нацыянальнай валюты ва ўмовах некантраляванай валатільнасці. І на ваше пытанне адказ, што, канешне, наступствы гэтых працэсаў дэвальвацыйных вельмі балючыя могуць быць для эканомікі, і хоць бы як бы хто там не казаў і не пазіцыянаваў это як адваротнае. Па-першае, гэта, канешне, праінфляцыйны фактар, даражэе крытычны імпарт, даражэюць праграмы мадэрнізацыі прамысловасці і гэтак далей. Па-другое, таксама вельмі важнае, гэта размыванне рынку працы. Бо зразумела, што больш разумныя, больш дасведчаныя спецыялісты, прафесіяналы, яны будуць арыентавацца, што яны могуць зарабляць больш у замежнай валюце і будуць, напэўна, шукаць сабе лепшае жыцця дзесьці па-за межамі сваёй краіны. Спадар Віталій, менавіта разам з тым, вось мы кажам пра гэтыя дэвальвацыйныя чаканні, а вось бізнэсовец і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович лічыць, што моцна долар не вырасце. Давайте паслухаем яго і вернемся на нашай размовы. Я упэўнены, што расійская ўлада будзе трымаць курс долара на такім псіхалагічным узроўні 100 рублёў за долар да самых выбараў Пуціна. А ў Беларусі гэта азначае, што курс не павінен быць вышэйшы за 3,40, 3,45. Таму я бы не вельмі хваляваўся. Мне здаецца, яшчэ 3% і ўсё павінна так неяк усталявацца, але гэта толькі мой погляд на гэтую праблему. Віталь, доўгі час Нацыянальны банк стрымліваў курс валютаў. Як памятаем, у 2011 годзе беларускі рубель дэвальваваўся ажно ў 3 разы. Тады вырашылі на гандляваннях фарміраваць курс валютаў. На ваш погляд, ці гэта значыць, што зараз могуць вярнуць ручное гэта стрымліванне, падзення беларускага рубля? Ведаеце, напэўна, гэта ручное стрымліванне, яно тым ці іншым чынам ужо адбываецца. Але тут, канешне, варта карыстацца не толькі тэрмінамі, што ўплывае на такое ўтварэнне гэтых курсаў. Шмат хто з эканамістаў таксама маюць розныя меркаванні. Хтосьці кажа, і шмат хто кажа, вось давайте глядзець на гандлёвыя балансы, нібыта паглядзіце, у Беларусі адмоўнае сальда гандлёвага баланса гандлю тымі ж таварамі па стане на жнівень было больш за 2 мільярды даляраў, у Расіі гандлёвая сальда гандлю у замежнай валюце амаль 3 мільярды адмоўна. І я б назваў, ведаеце, такія падыходы просто грубым спрашчэннем эканамічнай прапаганды ўзроўню таго ж падсанкцыйнага міністра Сілуанова. Так, ведаеце, калі ва ўмовах нармальна, стабільна, устойлівага развіцця мы можам карыстацца такімі тэрмінамі, як сальда, як балансы, спрабаваць шукаць нейкія фундаментальныя прычыны тых ростаў, то, ведаеце, ва ўмовах разбуральнай вайны, гарачай вайны, якая вядзецца Расіяй супраць Украіны, і той халоднай вайны, тых рэпрэсіяў і наступствы, якія яны маюць на эканоміку Беларусі, трэба перш за ўсё, канешне, апераваць гэтымі чыннікамі. Можна адміністрацыйнымі метадамі спрабаваць это ўсё утаймаваць, спрабаваць это ўсё стрымліваць. І мы ведаем, напрыклад, што для ўтаймавання той же інфляцыі не проста камандна-адміністрацыйныя метады выкарыстоўваліся, а выкарыстоўвалася сапраўдная фінансавая інжынерыя. Я нагадаю нашим гледачам пра пастанову Рады міністраў Беларусі номер 380 ад ліпеня мінулага года, якой яны наўпростава дазволілі не адлюстроўваць выдаткі па амартызацыі ў кампаніях, а яны складаюць значную частку у тым, каб фармаваць кошты на тавары, каб у сваю чаргу можна было штучна рэгуляваць цэны на тавары. Але, ведаеце, гэтая пастанова таксама, яна сканчаецца напрыканцы гэтага года, і невядома, як гэта далей будзе ўсё развівацца. А бясконца не адлюстроўваць тую ж амартызацыю папросту немагчыма. І, ведаеце, калі так можа трошкі так падсумоўваць усю эту сітуацыю, так сказаць, эканамічную, якая адбываецца, калі, напрыклад, вось той же міністр, там, дарацца прэзідэнта Расіі, той же Арэшкін, ён здзіўляецца, чаму, напрыклад, аблігацыі у федэральна займа ў Расіі доўгатэрміновая, чаму яны на такім экстрэмальна высокім узроўні.
Хочется яго спытаць, спадар Максим, а як вы можете оценивать рызыку инвестиций у экономику краины, якая знаходится у стане войны и здзяйсняе военные злочинства? Что тычыцца, например, той же Беларуси, то на тле дэвальвацыі мы ўжо чуем пэўны, бачыце, такі енк з таго ж башарова ручья, дзе так званы функцыянальны кіраўнік Беларусі кажа: да, немножко победнели, немножко совсем, чуть-чуть, вот-вот. А так званы прэм'ер-міністр Беларусі кажа, што і гандаль з той же Афрыкай ён ідзе не так, як планавалася. А на тле той дэвальвацыі, якая адбываецца, няхай яны будуць стрымліваць яе там адміністрацыйнымі метадамі, як кажа спадар Кныровіч, але чамусьці спадар Калаур ён увогуле схаваўся ад грамадскасці. І ведаеце, на жаль, адказнасці за вось такія эканамічныя сапраўдныя правалы, за тыя санкцыі, якія былі ўведзены ў адносінах да Беларусі, якія маюць непасрэднае дачыненне да гэтых всех дэвальвацыйных трендаў, ніхто адказнасць з гэтых функцыянераў на сябе не ўзяў. А ведаеце, зараз, напэўна, такі час, калі хтосьці сапраўды чыста па-мужчынску мог бы задумацца і сказаць: а ці не варта мне далучыцца да нарады спадара Макея? Ну, это, конечно, ўжо зусім цікавы будзе паварот. Спадар Віталь, на курс валюта ўплывае экспорт беларускай прадукцыі, як вядома, і павелічэнне экспарту ў наступным годзе магчымае. Хутчэй за ўсё, дзякуючы аб'ёму продажаў, але не за кошт высокіх цэнаў, лічыць эканамістка Анастасія Лузгіна і прыводзіць у прыклад калійнае ўгнаенне. Давайте паслухаем і вернемся да абмеркавання. Калийное удобрение, которое является одним из основных экспортных позиций Беларуси, они находятся под санкциями. И мало того, что тут усложняется логистика доставки этих удобрений, логистика возросла в несколько раз по сравнению с тем же, не знаю, 2020 годом. Помимо вот этой дорогой логистики, еще возникает вопрос, кому ее продавать, и, соответственно, чтобы купили, скорее всего, будут продаваться с дисконтом. Ось разам з тым іншы эканаміст Аліса Рыжыченка у інтэрв'ю радыё Свабода заявіла, што рэжымы ў Беларусі і ў Расіі зацікаўленыя ў тым, каб іхная эканоміка была ізаляваная. А гэта, маўляў, і паўплывае на далейшы курс валютаў. Ці вы пагадзіліся, спадар Віталь? Видите, як финансист я могу погодиться с такими допущениями. Чаму? Потому что заўсёды дыктатарскія, перш за ўсё, рэжымы, яны імкнуцца рабіць грошы для свайго існавання. А як можна зарабіць грошай больш, як недзе ў такой мутной вадзічцы? Зумела, калі вы ізалюетесь ад свету, ад рынкавай эканомікі, вы можете такого, так скажем, напростого намуціць, што ніхто не разбярэцца, адкуль у вас гэтыя грошы. Таму зразумела, што нават з гэтымі калійнымі угнаеннямі рынок ён заўсёды быў непразрысты. Мы памятаем гэтыя і арышты Баумгертнера, спадара, які кіраваў у Расіі, потым патрапіў у вязніцу ў Беларусі, калі вось гэтыя гульні былі па перадзелу рынкаў. І зразумела, што гэта ўсё працягнецца. І каб забяспечыць існаванне менавіта гэтых рэжымаў, зразумела, што празрыстае фінансаванне ніколі не копіць. Таму будуць схемы і па каліі, будуць схемы і па іншай наменклатуры. Таму зразумела, што ад гэта людзям простым карысці не будзе, але гэта дазволіць менавіта такім рэжымам, якія зараз існуюць у Беларусі і у Расіі, працягваць існаваць і працягваць карміць, так скажем, свой сілавы апарат. До конца года застаецца менш за 3 месяцы, і вось урад пастанавіў, што ў 2024 годзе рост ВУП складзе ажно амаль 4%, 3,8%, калі будзе дакладна, інфляцыю стрымаюць на ўзроўні 6%, а рэальныя заробкі маюць вырасці амаль на 4%. Як вы, спадар Віталь, ацэньваеце гэтыя планы ўраду? Зразумела, што планы ўрада могуць быць на адсотках, якія вось дэкларуюцца, але мы павінны базавацца на рэчаіснасці. І ўжо на сёння мы разумеем, што усе тыя падвышэнні, якія дэкларуюцца зараз, яны могуць папросту быць з'едзеныя той дэвальвацыяй, якая наварочваецца, якая ўжо адбылася. І мы бачылі гэта на
на прыкладзе росту тых жа заробкаў па стане па апошняй статыстыцы, што фактычна той узровень намінальных заробкаў, на які яна вырасла за паўгады, ён фактычна быў з'едзены той жа дэвальвацыяй нацыянальнай валюты. Таму зразумела, што можна дэклараваць, можна імкнуцца да росту ў нацыянальнай валюце, але калі ў цябе не трывалая эканоміка, калі ты не можаш абапірацца нават на сваіх людзей, якія ў цябе з'язджаюць з краіны, і у цябе проста не хапае ресурсаў, каб развіваць гэтую эканоміку, то, канешне, гэтыя лічбы будуць проста як віламі па вадзе пісаныя. Канешне, шмат што тут будзе залежаць і, канешне, і ад палітычнай сітуацыі ўнутры самой Беларусі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Віталь Дзякуй. Алейнік, эканаміст і фінансіст, быў з намі на відэасувязі.